Вы слухаеце трансусветнае радыё. У гэтыя святочныя дні мы запрашаем вас у павучальны мір Бібліі. Разам з евангелістам Лукой мы пазнаёмімся з нараджэннем, жыццём і служэннем Ісуса Хрыста. Яго гісторыя – гэта гісторыя надзеі, гісторыя аптымізму, гісторыя святла. Няхай нашы вочы будуць расплюшчаныя, а вушы настроеныя на нябесную хвалю. Тады рэха слоў і спраў Хрыста будзе гучаць і ў нашым сэрцы. Павучальнага ўсім падарожжа. У святы дзень тыдня, які завецца субота, Ісус пайшоў у мясцовую сінагогу, месца, дзе моляцца і вучацца. Па просьбе начальніка сінагогі ён прачытаў з Пісання. «Дух Божий на мне, бо ён памазаў мяне дабравесціць убогім, абвяшчаць вязням вызваленне, сляпым відушчасць, адпусціць змучаных на волю і абвясціць год Божий спрыяльны». Ён гаворыць добра. Цяпер спраўдзілася Пісанне гэтае, што чулі вашыя вушы. Спраўдзілася Пісанне. Але ж толькі Месія можа здзейсніць усё гэта. Як гэта можна ведаць? Ведама, вы скажаце мне прыказку: лекару вылечы самога сябе. Вы таксама скажаце мне: зрабі і тут, у тваёй бацькаўшчыне, тое, што, як мы чулі, было ў Капернауме. Па праўдзе кажу вам, ніякі прарок не прымаецца ў сваёй бацькаўшчыне. Пророк, богохульник, вар'ят! Што ён аб сабе думае? Ці ж я не сын цесляра? Выкіньце яго адсюль, хутчэй! Натоўп спрабаваў скінуць Ісуса з гары за вёскаю, але ён прайшоў скрозь натоўп і пайшоў сваёю дарогаю далей. Духоўная праца Ісуса расла, і ён пачаў збіраць паслядоўнікаў, якіх ён мог падрыхтаваць для дапамогі ў распаўсюджванні звестак пра набліжэнне Царства Божага. На невялічкім моры галілейскім угледзеў ён некалькіх рыбакоў, якія мылі сеці. Іх звалі Сымон Пётр, Якуб і Ян. Побач былі два рыбалавецкія чоўны. Мір табе. Мір табе, настаўнік. Ці вытрымае мяне човен, Сымон? Чаму не? Сымон, адплыві на глыбіню і закінь сваю сетку дзеля лову. Настаўнік, мы працавалі ўсю ноч і нічога не злавілі. Але па слову твайму закіну сетку. Якуб! Ян! Плывучы з Ісусам у човне, яны падпарадкаваліся яго загадам. Рыбы набілася столькі, што сеці ледзь не пачалі разрывацца ад яе цяжару. Якуб, Ян! Плывеце сюды! Памажайце нам хутчэй! Мы не можем! У нас руки занятыя! Гэтага хопіць. Даволі, даволі! Гэты цуд перапоўніў пачуцці Сымона Пётры. Ён пачціва прыпаў на калені перад Ісусам, напоўнены павагай і замілаваннем. Выйдзі ад мяне, Божа, бо я грэшны чалавек. Не бойся. Ад сёння будзеш лаўцом чалавекаў. Куды б ні пайшоў Ісус, людзі збіраліся вакол яго з усяе Юдэі, з Іерусаліму, з навакольных вёсак. Многія прыходзілі, каб вылечыцца ад хваробаў, іншыя, каб вызваліцца ад духаў нячыстых. Кожны стараўся дакрануцца да Ісуса. Сіла зыходзіла з яго і лячыла многіх. Уратуй нас, Ісусе! Ты патрэбны нам, Божа! Іншыя прыходзілі, каб паслухаць яго пропаведзі пра Царства Божае. Словы Ісуса западалі яму сэрца, адных выпраўляючы, другіх злуючы, але уздзейнічаючы на жыцці ўсіх, хто слухаў яго. Ісус гаварыў пра ласку і дабраславенне Божае. Шчаслівыя ўбогія духам, бо ваша ёсць Царства Божие. Шчаслівыя тыя, хто галодныя, бо натоленыя будзеце. Шчаслівыя засмучаныя, бо будзеце ўсцешаны. Дякуй. Дякуй. Дякуй табе, Господи. Дякуй. Шчаслівыя вы, калі зненавідзяць вас людзі і прагоняць вас, і клясці будуць за Сына чалавечага. Радуйцеся ў той дзень і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода вашая на нябёсах. Так абыходзіліся з прарокамі бацькі іхнія. Затым Ісус паўтарыў папярэджанне старажытных прарокаў.
Гора вам заможныя, бо вы атрымалі ўжо сваю ўцеху. Ён не хоча быць заможным, ён проста вар'ят. Гора вам, што цяпер смяяцеся, бо плакаць і галасіць будзеце. Часта словы Ісуса былі супрацьлеглымі таму, чаго ад яго чакалі слухачы. Гора вам, калі ўсе будуць гаварыць пра вас добра. Бо так прымалі і лжапрарокаў бацькі іхнія. Але вам, што слухалі, кажу, любіце ворагаў вашых. Что, любить наших ворогов? А кесар? Чыніце дабро тым, хто ненавідзіць вас. Дабраслаўляйце тых, хто праклінае вас. І малецеся за тых, хто крыўдзіць вас. Хто ўдарыць цябе па шчацэ, таму падстаў і другую. І хто хоча забраць у цябе верхнюю вопратку, не перашкаджай узяць і кашулю. Кожнаму, хто просіць у цябе, дай. І ў таго, хто ўзяў тваё, не патрабуй, каб аддаў. Рабі іншым, як ты хочаш, каб рабілі табе. Але ж, канешне, не май на увазе рымлян. Альбо яшчэ горш, тыя нікчэмныя самарані. Нават Бог не любіць іх. Не асуджайце, не будзеце асуджаныя. Не праклінайце і не праклянуць вас. Даруйце, і вам дараванне будзе. Вядзі нас, Ісусе. І калі любіце тых, хто любіць вас, якая вам за тое ўдзячнасць? Бо і грэшнікі тых любяць, которые любяць іх. І калі чыніце дабро тым, хто і вам робіць дабро, якая вам за гэта ўдзячнасць? Бо і грэшнікі тое ж робяць. Вядзі нас, настаўнік! Не. Не любіце ворагаў вашых і чыніце дабро. І пазычайце заўсёды. І будзе вам узнагарода вялікая. І будзеце сынамі ўсявышняга. Бо ён зычлівы і да няўдзячных і злосных. Будьце міласэрныя, як і бацька ваш міласэрны. Ісус часта здзіўляў людзей сваім вучэннем і сваімі ўчынкамі. Аднойчы, праходзячы ля бурлівага гандлёвага цэнтру Капернаума, Ісус убачыў мытніка Матвея Левія, які сядзеў ля сваёй будкі для збірання падаткаў. Матвей збіраў падатак з людзей, якія праходзілі праз горад. 18, 19, 20. Это ўсё, што я маю. Як гэта ўсё, што я маю? Так, ён ашуканец! Лжец! Здраднік! Я так і мяркую! Мытнікі, падобныя да Матвея, ашуквалі сваіх жа людзей, і большасць юдэяў ненавідзела іх і нічога агульнага з імі не мела. Але Ісус загаварыў проста да Матвея. Ідзі за мною. Так, Божа. Пасля таго, як ён цэлую ноч у адзіноце маліўся Богу, Ісус сабраў 12 чалавек сваімі бліжэйшымі паслядоўнікамі, вучнямі, которых ён асабліва будзе рыхтаваць для распаўсюджвання свайго вучэння пра дабравесці. З рыбакоў ён абраў Пётру, Андрэя, Якуба і Яна. Ён таксама абраў Піліпа і Барталамея разам з Мацвеем мытнікам, Тамашам і Якубам Алфеевым. Нарэшце Ісус абраў Сымона, называнага Зылотам, Юду Якубавага і Юду Іскарыёта, які потым стаўся здраднікам. З ростам папулярнасці Ісуса сярод простых людзей рэлігійныя кіраўнікі занепакоіліся яго незвычайным вучэннем і добрымі адносінамі з многімі адкідамі грамадства. Але былі і выключэнні, як Сымон Фарысей, рэлігійны кіраўнік. Сымон сказаў свайму сябру, што хацеў бы ведаць больш пра Ісуса. Жадаў бы я ведаць, хто ён. Ты думаеш, што ён? Месія? Так Сымон запрасіў Ісуса на абед, каб даведацца, ці мог ён быць тым абраным, якога чакалі юдэі. Ісус і яго вучні прыйшлі ў дом Сымона і пакінулі абутак ля дзвярэй. Яны хутка прайшлі ва ўтульны сталовы пакой, дзе Ісуса запрасілі сесці побач з гаспадаром. Ідзець адсюль малыя хутчэй. Чулі? Ну, яны б уже сваволілі, дзе толькі могуць. Усе расселіся і сталі чакаць, калі ім пададуць. Што яна робіць тут? Не ведаю. Жанчына, якая была грэшніцай, увайшла ў пакой, несучы посуд з мірам. Яна даведалася, што Ісус будзе есці ў гэтым доме.
Што яна робіць? Жанчына паспяшалася да Ісуса. Сваімі слязьмі яна абмыла ногі яго, якія былі ў пылі. Сваімі доўгімі валасамі яна выцерла ногі яго і пацалавала іх. Сымон сказаў сам сабе: Калі б ён быў прарок, то ведаў бы, хто і якая жанчына дакранаецца да яго, бо жанчына тая грэшніца. Жанчына адчыніла посуд і паліла ногі Ісусавым мірам у знак пакланення. Ісус паглядзеў на гаспадара і сказаў: Ведаю, хто яна, Сымон. Паслухай мяне. Два даўжнікі запазычыліся аднаму чалавеку. Адзін 500 дынарыяў, другі 50. Але як яны не мелі чым заплаціць, ён дараваў абодвум. Каторы з іх будзе больш любіць яго? Думаю, той, якому больш дараваў. Так, слушна. Ці бачыш ты гэтую жанчыну? Я прыйшоў у дом твой, і ты вады мне на ногі не даў. А яна слязьмі абмыла мне ногі і валасамі галавы свае выцерла. Ты не прывітаў мяне пацалункам, а яна не перастае мае ногі цалаваць. Ты галавы мне алеем не памазаў, а яна мірам памазала мне ногі. Па праўдзе кажу табе. Таму даруюцца ёй грахі яе многія, бо яна многа ўзлюбіла. А каму мала даруецца, той мала любіць. Затым Ісус звярнуўся да жанчыны. Даруюцца табе грахі. Вера твая выратавала цябе, ідзі з мірам. Гандляры, рыбакі і купцы прыйшлі ў Галілею паслухаць пропаведь Ісуса. Сяляне ў натоўпе разумелі, што цяжка ведаць загадзя, які будзе ўраджай. Таму Ісус так прапаведаваў пра Царства Божие. Выйшаў сейбець сеяць зерне сваё. І калі ён сеяў, адно ўпала пры дарозе і было патаптанае. І птушкі здзяўблі яго. А другое упала на камень. І, ўзышоўшы, засохла, бо не мела вільгаці. А інша упала між церняў. І выраслі церні, і заглушылі яго. А яшчэ інша упала на добрую зямлю. І, ўзышоўшы, прынесла плён стакротны. Бліжэйшыя паслядоўнікі Ісуса вывелі яго з натоўпу, каб ён адказаў на пытанні, закранутыя ў яго прыпавесцях. Настаўнік, чаму ты заўсёды гаворыш прыпавесцямі? Вам дадзена ведаць таямніцы Царства Божага, а іншым у прыпавесцях, таму што яны, бачыўшы, не бачаць і чуючы, не разумеюць. На яго думку, кожны паслядоўнік бачыў звычны малюнак. Гаспадар сеяў зерне з меха, а слуга загорваў зерне ў добрую зямлю. Вось што азначае гэта прыпавесць. Зерне есть Слово Божие. Што упала пры дарозе, гэта тыя, што слухаюць. Да каго потым прыходзіць д'ябал і забірае слова з сэрца ў іх, каб не паверылі і не ўратаваліся. А што ўпалі на камень, гэта тыя, што калі пачуюць слова, з радасцю прымаюць, але не маюць карэнь. І часова вераць, а падчас спакусы адпадаюць. А што ўпалі ў церні, гэта тыя, што слухаюць слова, але адышоўшы клопатамі, багаццямі, уцехамі жыццёвымі заглушаюцца і не даюць плёну. А тое, што ўпала на добрую зямлю, гэта тыя, каторыя, пачуўшы слова, хаваюць яго ў добрым сэрцы і даюць плён у цярплівасці.